Добрый дзень усім добрым людзям. Прыйшоў час падхарчаваць сваё аўто. 11%. Мы добра бачым, што і машына яна ўвесь час, як толькі садзішся, кажа, трэба заражаць. Давайте пашукаем станцыю. Вось я задаў пошук, і мы прыехалі. Гэта зарадная станцыя новага бренду Butterfly. Вось яны такія прыгожыя. Та на 150 гэта расійская, а вось гэта на 160 кіловат. Беларуская вытворчасць. Зразумела, што мы будзем карыстацца беларускай. Аўто ўбачыла, што мы нешта ўставілі ў зарадку. Зараз паспрабуем запусціць саму зарадку. Праз сканер мы аплацілі, грошы з карткі спісаліся. І вось зараз я чекаю старта. Чекаю старта. Нешта ён не стартуе. Пачекаем далей. Тут гарыць зялёным. Магчыма, яны паміж сабой нешта перашэптваюцца. І вось што я бачу. Не ўдалося зарадзіць. Смотры дакументацыю, глядзі. А чаму? Ну, жаль, не атрымалася. І тут загарэлася чырвоным. Ну, паспрабую зрабіць другую спробу. І зноў паставіў. І зноў нам трэба ўставіць кабель. Третья попытка. Спрабуем. Все, зарадка завершена. На жаль, такая прыгожая станцыя не змагла дамовіцца з маёй машынай. Альбо машына, альбо станцыя. Зараз паспрабуем вось на іншай станцыі зарадзіцца. Паспрабуем расійскую зарадку. Станцыю. Магчыма, нам дапаможа. Вось гэта дамовілася. Дастаткова хутка пацягнуўся працэс. Тут усё добра. І тут магутнасць 86 кіловат. Ну, так гэта зусім інакш, але гэта 86. Хацелася б паболей. Патэлефанаваў у службу падтрымкі па станцыям. Яны кажуць, што ў расійскай станцыі адно праграмнае забеспячэнне, а у беларускай іншае. І такія як бы памылкі, траблы ёсць, што яна можа не ўбачыць аўто, альбо аўто забароніць падачу энергіі. Ну, зараз я, дарэчы, паспрабую зноў пераехаць і заправіцца 160. Зараджаецца хутенька, 90 кіловат, 10 км за хвіліну. На тую заправку я не змог пад'ехаць, таму што кітаец заняў яе. Але тым не менш. Вось было у нас 11%, за 10 хвілін стала 33%.